Тут нараджаюцца мастакі. Выстава, прысвечаная 55-годдзю народнай студыі выяўленчага мастацтва Валянціна Пакаташкіна, адкрылася ў цэнтральнай гарадской бібліятэцы імя Герцена. Студыя працуе пры абласным палацы творчасці дзяцей і моладзі. Тут займаецца больш як 200 школьнікаў. Педагогі развіваюць эстэтычны густ выхаванцаў і далучаюць іх да сусветнай мастацкай культуры. Значная частка заняткаў праходзіць на прыродзе. Вынік працы юных мастакоў прадстаўляюць шматлікі і абласныя выставы. За 55 гадоў існавання студыі Валянціна Пакаташкіна каля 2000 яе выпускнікоў абралі прафесіі, звязаныя з выяўленчым мастацтвам. В этом году поступало 10 человек, и все 10 поступили. Провалов не было. А в прошлом году тоже 11 человек поступило. Тоже в академию поступили, нашу белорусскую. В университет культуры наш. Тоже стремятся там декоративно-прикладное направление. Вот, связано с гобеленами, керамикой связано. Вот, вышивкой, ткачеством. Так что, в принципе, получить специальность у нас в Беларуси, связанную с искусством, можно. Было бы только желание. На выставе прадстаўлена 25 работ у тэхніках жывапісу і графікі. Пры іх стварэнні дзеці выкарыстоўвалі алоўкі, гуашы і акварэль. Пазнаёміцца з творамі юных мастакоў можна да 9 снежня.